Родная сторонка наша опынулася у новым тяжким стане. Дзеця пераўлады, што была тут, няведама. Мы стаімо перад тым, што наш край можа быць заняты нямецкімі войскамі. Мы павінны ўзяць свой лёс ва ўласныя рукі. Уся ўлада на Беларусі павінна належаць тым народам, якія на ёй жывуць. Яшчэ 19 лютага 1918 года бальшавікі, напалоханыя хуткім наступленнем нямецкіх войскаў, спешна пакінулі Менск. Выканаўчы камітэт рады разагнанага ўсебеларускага з'езда атрымаў магчымасць выйсці з падполля. З турмы былі вызваленыя дзеячы цэнтральнай беларускай вайсковай рады. 21 лютага выканкам звяртаецца да ўсіх народаў, што жывуць на беларускай зямлі, з першай устаўной граматай. У ёй ён заклікае беларускі народ здзейсніць сваё права на самавызначэнне. Ствараецца народны сакратарыят Беларусі, які абвяшчаецца часовым выканаўчым органам народнай улады ў краі. Фактычна народны сакратарыят з'яўляўся першым беларускім урадам. Старшынёй быў абраны Язэп Варонка. У склад сакратарыята ўвайшлі Кастусь Єзавітаў, Палута Будунова, Пётра Крачэўскі, Аркадь Смоліч, Тамаш Грыб ды іншыя. А ўжо праз некалькі дзён Менск занялі нямецкія войскі. Нямецкая вайсковая адміністрацыя не прызнала беларускі ўрад, забараніла ўсялякую палітычную дзейнасць і заняла будынак народнага сакратарыята. Цікава, як все развівалася. Бальшавікі разагналі всебеларускі з'езд, але рада выканкам працягвалі сваю працу, прынялі першую ўстаўную грамату да беларусаў, і ў ёй не было гаворкі пра Беларусь як дзяржаву незалежную, таму што выканкам, рада строга трымаліся рашэнняў з'езда, што Беларусь павінна быць часткай дэмакратычнай Расіі. Але зноў сітуацыя вельмі хутка мянялася, бальшавікі пачалі перамовы з немцамі і дамаўляліся пра Беларусь, пра падзел Беларусі без беларусаў. Гэта вымусіла прыняць другую ўстаўную грамату, дзе Беларусь аб'яўлялася рэспублікай, беларускай рэспублікай. Не было фармальна гучання слова незалежнасць. Нягледзячы на забарону, 9 сакавіка 1918 года выканаўчы камітэт рады ўсебеларускага з'езда выдае другую ўстаўную грамаду да народаў Беларусі. У ёй абвяшчаецца аб усталяванні на нашых землях рэспубліканскага ладу і стварэнні беларускай народнай рэспублікі. Гэта быў своеасаблівы адказ нашых продкаў на вынікі ганебнай берасцейскай мірнай дамовы, што была падпісаная без удзелу прадстаўнікоў Беларусі і падзяліла нашу краіну паміж савецкай Расіяй і Германіяй. Незважаючы на варожае стаўленне нямецкіх акупацыйных уладаў, выканкам рады Усебеларускага з'езда звярнуўся да жыхароў Беларусі з другой устаўнай граматы, якая акрэслівала дзяржаўны лад краіны і абвяшчала дэмакратычныя свабоды. У другой грамаце гаварылася, што Беларусь у рубяжах рассялення і лічэбнай перавагі беларускага народу абвяшчаецца народнай рэспублікай. Усе разумелі, радзіму трэба было б ратаваць. Выканкам рады Усебеларускага з'езда рэарганізуецца ў раду Беларускай народнай рэспублікі. Паседжанне рады ў ноч з 24 на 25 сакавіка завяршаецца прыняццем трэцяй устаўной граматы. У Менску захавалася немала месцаў, звязаных з абвяшчэннем Беларускай народнай рэспублікі. Калі вы выправіцеся на экскурсію па такіх мясцінах, пачніце яе з будынку цяперашняга акадэмічнага нацыянальнага тэатра імя Купалы. Менавіта ў гэтым будынку тады
городского театра Менского отбывался первый всебелорусский съезд, на котором упершиню прогучала гучно идея обвещения БНР. Не примените и дом номер 9 по улице Володарского, это самый центр Менска. Менавіта у этом доме отбывалось историчное поседование, выником якого стала у ранні 25 соковика 1918 года обвещение незалежности Белорусской Народной Республики. Год тому назад народы Беларуси разом с народами России скинули ярмо российского царизму, який найтяжей притиснул был Беларусь. Не пытаючыся народу, ён кинул наш край у пожар войны, якая чисто зруйнавала города и вёски белорусские. Теперь мы, Рада Беларускай Народной Республики, скидаем с родного краю апошнее ярмо державной залежности, якое гвалтом накинули российские цары на наш вольный и незалежный край. От гэтага часу Беларускай Народная Республика обвяшчается незалежною и вольною державой. Одиная демократичная держава обвяшчалася на усіх этнічных беларускіх землях. Гэтая падзея стала важным крокам да набыцця нашай краінай сапраўднай незалежнасці. Як бы таго не хацелася бальшавікам, цяпер яны не маглі ігнараваць жаданне нашых продкаў жыць ва ўласнай краіне. Незалежность Белорусской Народной Республики была официально признанная Польшей, Украиной, Австрией, Грузией, Арменией, Турцией, Латвией, Литвой, Чехословакией, Эстонией и Финляндией. Вот эта третья уставная грамота объявления Беларуси незалежной краиной, Белорусской Народной Республикой, это такая веха в нашей истории, которую не может уничтожить никто. Что бы зараз ни казали, что это была эфемерная держава, что она не имела никакой реальной эмоции, она не имела никакой реальной силы, есть факт. Она была декларованная. И с пункту гледжения истории, с пункту гледжения профессиональных историков, менавіта этот факт, когда некая супольность, некий народ дорос до того, как прокламовать свое жадание, как декларовать свою незалежную державу, является днем народжения белорусской нации. 25 соковика 1918 года – это день народжения белорусской нации, який будет главным державным святом нашей краины. 25 соковика 1918 года народилась белорусская нация. Подмурок нашей державы, закладенный еще в 19-м стагодзе, теперь займел уласный гмах. И хоть у той неспокойный и непредказальный час, будучыня краины заставалася охутанной сутоннем невядомости и непэўности, одно было вядома докладно. Беларусь не згинула у вихуры стагоддзяў и не стала часткой Российской империи. И покуль патриоты будут змагаться за ее незалежность, Беларусь будет жить.